Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечер, Сержук. Вітаю. З пачаткам новага тыдня. Новы тыдзень прыйшоў і літаральна учора увесь каталіцкі свет святкаваў Вялікдзень, бо светлая Пасха. Ну і гледачы тэлеканала «Беларусь-4» маглі таксама святкаваць гэта разам з усім нашым рэгіёнам, таму што была прамая трансляцыя і яна была з пастаў. Ось так. Ну і я думаю, ўжо здагадаліся ўсе, хто сёння у нас госць у студыі, але ўсё роўна будзем знаёміцца. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы, і прадстаўляем вам нашых гасцей. Гэта ўжо ўсім вядомы, заўсёды наш госць, сябра нашай тэлерадыёкампаніі Олег Буткевич, біскуп Віцебскі. І Віктор Місевіч, канцлер Віцебскай курыі і яшчэ да таго ж рэдактар дыяцэзіяльнай газеты «Каталіцкі веснік». Вось, добрый вечар, Христос у вас крос. Сапраўды у вас крос. Ну вось, Іван ужо сказаў, што трансляцыя была у нас з пастаў сёлета. Ну і гаворка пойдзе ўсё ж такі у нас пра васкрасенне. Так, мы падымаем розныя тэмы, і сёння таксама будзе тэма цікавая. Але пачнем мы з таго, што, як вы сказалі, у васкрасенне гэта фундамент новага жыцця. Сапраўды так ёсць, бо для веруючага, не толькі веруючага, вядома, што хрысціяне звяртаюць увагу, маюць культ, абвяшчаюць гэтую праўду пра ўваскрасенне Езуса Хрыста, але гэта падзея, якая адбылася 2000 год таму назад, якая датычыцца кожнага чалавека. Христос, Божы Сын, які прыйшоў у гэты свет, памёр і ўваскрос, каб збавіць кожнага чалавека, незалежна ад паходжання, узросту, расы менавіта. Ну і таму гэта падзея сусветнага, сапраўды сусветнага маштабу. Ось, і нельга на гэта не звяртаць увагі, нельга гэтага не адзначаць, у любым выпадку нельга абыякава да гэтага ставіцца. Ну вось у сваім віншаванні да вернікаў вы сказалі, цытата зараз, менавіта пра гэта кажа нам Вялікдзень. Твае грахі, чалавеча, прабачаныя, але прымі, зразумей і будзь удзячны за гэта. Мы так падбіраемся да тэмы грахоў. Тэалагічныя, хоць, ведаеце, гэта не толькі звязана, скажам, з хрысціянствам, не толькі звязана нейкай асобнай рэлігіяй, гэта звязана з чалавекам як такім, да? Бо кім ёсць чалавек, то істота не толькі целесна, мы не жывёлы, да? Гэта можа часам пачуць, хтось так гэта акрэслівае. Чалавек мае і сваю сутнасць, фактычна, яна заключаецца у нашым духу, да? Чалавек гэта істота перадусім духоўная. Хоць унікальнасцю тым, што гэты дух у нас вельмі цесна звязаны з нашым целам, якое таксама маем шанаваць, да якога адносіцца з павагай. Ну і, дарэчы, вяртаючыся да падзею васкрасення, гэта якраз вяртанне памерлому чалавеку ягонага цела ўжо адноўленага, дзе не будзе ні смерці, ні наракання, ні слёз, кажа нам Святое Пісанне. І таму апостол Павел нам нагадвае і кажа пра радасць. Яшчэ раз кажу вам, радуйцеся. Нягледзячы на цяжкасці, праблемы, да, асабліва ў наш час, тым не менш, гэта свядомасць таго, што чалавек не знікае, да, але што мае трываць вечна, што мы сёння з вами згадаем. Гэта павінна даваць нам надзею. Надзею на тое, што няма безвыходных сітуацый у жыцці чалавека. Ну вось, ужо сказалі вы, у наш час, наш сённяшні дзень, ён даволі складаны. Не ведаю, хто з вас адкажа на такое пытанне. Ну, гэта выпрабаванне, тое, што мы зараз маем, гэтую пандэмію, так, давер да Бога. Вось у гэтыя часы ёсць людзі, якія прыходзяць і кажуць, напрыклад, як да рэдактара газеты, кажуць, ксёндз Віктар, нешта я вось давер у мяне кудысьці згубіўся і няма такіх ужо, няма цвёрдага спадзявання на дабранню і міласэрнасць Божую. Ну, любы святар сутыкаецца ў сваёй дзейнасці
з рознымі людскімі сітуацыямі. І даволі часта людзі прыходзяць і просяць нейкіх парадаў, таму што штосьці адбылося ў жыцці, ці нейкая хвароба, ці адыход блізкага чалавека. І святар заўсёды павінен выслухаць такого чалавека і знайсці, што яму сказаць, хоць не заўсёды гэта і лёгка. Таму што, што можна сказаць чалавеку, у которого, допустим, хварэюць дзеці, або невылечная хвароба. Мы можам маліцца, мы молімся за гэтых людзей, але таксама ўспамінаем слова Езуса Хрыста з Евангелія, які гаворыць, што трэба ўзяць свой крыж на кожны дзень. І тады будзеш маім вучнем, кажа Езус Христос. У гэтых ягоных словах хаваецца глыбокі сэнс, который для нас адразу цяжка зразумець, знайсці яго, але калі мы з Христом перажываем наше цярпенне, ці нават эту сітуацыю з пандэміяй каранавіруса, тады нам нашмат лягчэй, як веруючым людзям, прайсці гэты этап. І ёсць таксама меркаванне такое тэалагічнае, што цярпенне чалавека, яно правільна перажытае з Христом і ў Христе, яно ачышчае самого чалавека, а таксама становіцца прычынай збаўлення іншых людзей. Гэта таямнічы сэнс, містычны сэнс. Тым не менш, як веруючыя людзі, у перыяд выпрабаванняў мы заўсёды павінны памятаць, што паасобна, у адзіноце цяжка гэта перажыць. Трэба і праяўляць салідарнасць міжлюдскую, але таксама мець кантакт з Богам, который для нас ёсць магутнай падтрымкай. А вось калі хто-небудзь не зможа вытрымаць гэта выпрабаванне, я не ведаю, усякае ж адбываецца, таму што шмат навін, шмат усяго да нас прыходзіць, і ты ўжо нават не разумееш, чаму давяраць. Гэта можа быць потым, можна за гэта будзе потым папрасіць прабачэнне і неяк так вось і забыцца, што прабачце, вось была такая слабінка, зараз мяне прабачыць. Прабачэнне, яшчэ, напэўна, на гэта сёння звернем увагу. Варта прасіць, калі чалавек штосьці робіць наўмысна. Сітуацыю, якую перажываем, гэта выпрабаванне. Таму гэта пытанне веры, наколькі тут давяраць. Адразу, напэўна, першае пытанне да Бога, чаму так сталася, чаму Бог дапусціў. І вось дзесьці можам пачуць, што вось Бог нарэшце пакараў гэты свет. Я ніколі гэта не ўспрымаю і, напэўна, так не ёсць, што гэта Божая кара. Бог не карае, і, зрэшты, хрысціянства, в каталіцкім касцеле мы кажам пра Божую міласэрнасць, пра любоў. І калі паглядзець, асабліва ў сэнсе духоўным, гэтая сітуацыя, гэта, вядома, крызіс. Уже не кажучы пра стан фізычны чалавека, вось тое, што адбываецца, хвароба, перад якой мы сёння безрадныя, не маем сродкаў на яе, але ў духоўным сэнсе гэта шанец, так як кожны крызіс, ён разам з небяспекай нясе таксама шанец перамены на лепшае. І таму пытанне веры сёння не азначае, што я не пайшоў у царкву, так як і заахвочваем, каб не падвяргаць небяспецы. Не азначае, што зачыняем касцёлы і не прыходзім. Не. Вось моя вера мне павінна дапамагчы ўсё ж такі, тым не менш, прыйсці да Бога, не ўцікаць ад яго, захоўваючы, зразумела, меры бяспекі. З аднаго боку, не выстаўляючы Бога на выпрабаванне, чаму, калі Бог такі добры, то няхай уратуе ад усяго. Даў розум. Маем гэтым розум. Давай, ратуй уже мяне. Вось. І таму два моманты з Євангелія, якія павінны мець на ўвазе. Першая рэч, гэта спакуса злога духа, які спакушаў Езуса Хрыста. Скінься са скалы, і анёлы цябе панясуць. І таму мы не выстаўляем Пана Бога на выпрабаванне, захоўваючы гэтай нормы, прадпісаныя, элементарныя, звязаныя з нашай гігіенай і так далей. З другога боку, ёсць момант, і гэтых момантаў ёсць вельмі шмат. Тое, што чыніў Езус побач з навучаннем, ён аздараўляў. Такія натоўпы хадзілі за Езусом Хрыстом, бо моц выходзіла з яго, як кажа Святое Пісанне, і аздараўляла ўсіх. І вось быў такі момант жанчыны, якая праз натоўп калісьці прыкралася да Езуса Хрыста ззаду, кажучы сабе, хоць толькі да вопраткі дакрануся, аздаравеем. Яна атрымала это здараўленне, Езус адчуў, што хтосьці з такой верай падышоў да яго. І кажа, што жанчына, твая вера цябе ўратавала. І таму не можам закрыць касцёл, не можам сказаць людзі, вы зараз увогуле не хадзіце. Не, бо гэта пытанне таксама чалавека, наколькі ён адчувае сябе упэўненым, што гэтая малітва яго сапраўды ўратуе. Гэта пытанне, ведаеце, унутранай сувязі чалавека з Богом. Я правильно зразумеў, як гэта,
на Бога надзейся, але і рукі мыць трэба. Вось, Так? так, Ну, зразумела, вось. зразумела. Проста Адназначна, кажучы. адназначна. З тым, што ўсяго не пазбегнем, нельга так сябе і заліваць, што не ў свеце, каб цябе нічога не дакранулася. І таму Канешне, мы ж жывем, пэўная вось, ступень побач рызыкі з назаўсёды існуе. І таму гэтае спадзяванне на Бога, бо я, напрыклад, не веру, што праз здзяйсненне сакраментаў, праз шчырую малітву, зноў ж, як казаў Езус, калі хтосьці з вас дзяцей папросіць у свайго бацькі хлеб, ці той падасць яму камень, ці папросіць рыбу, ці дасць яму змею. Таму, калі з верай, зноў ж паўтаруся, захоўваючы неабходныя, магчымыя для нас звычайныя меры бяспекі, то я не думаю, што Бог нас не выслухае і у пэўнай ступені не захавае нас ад нейкай небяспекі. Ну, глядзіце, ўжо калі пачалі казаць пра выпрабаванне, а вось, хтосьці ідзе ў касцёл, ён не можа без касцёла, а хтосьці, наадварот, застаецца дома, як зараз, на самаізаляцыі, хтосьці на каранціне, кажуць. І таксама падчас велікоднай імшы вы казалі пра тое, што вось гэта ж тая самаізаляцыя, застацца сам-насам, ці, наадварот, у коле сям'і, калі ты нікуды не можаш раз'ехацца, разбегчыся, гэта таксама выпрабаванне. Вось, напрыклад, чалавек жыве адзін, і ён застаецца адзін і не можа нікуды выйсці. Гэта таксама выпрабаванне. Напэўна. Як вось яму, не ведаю, не згубіць гэты давер, і гэта таксама складана. Вось то я аб чым я кажу, што ў гэтай сітуацыі якраз маем добрую нагоду затрымацца над самім сабой, над сваім духоўным светам. Пошукаць гэтую сувязь з Богом, застаўся адзін дома. Кажам, бо вера гэта не проста спаўненне нейкіх рэлігійных абрадаў, як я таксама пра гэта ўзгадваў. Ёсць рэлігійнасць, кожны рэлігійны. Веручы ў забабоны, мы таксама праяўляем нашу рэлігійнасць, але ёсць вера. Вера, якая ўплывае на маё жыццё, на маё паводзіны ў жыцці. Калі мы не проста молімся да Бога, але звяртаем на чалавека, які ёсць побач з намі, якога Езус нас вучыць любіць адзін аднаго. Це азначае прабачыць чалавеку. Увогуле, любоў, це азначае прыняцце чалавека такім, які ён ёсць, з ягонымі недахопамі, з ягонымі мінусамі. І гэтага вучыць нас вера. І таму сёння тая добрая нагода, каб яе папрактыкаваць, бо заўсёды лягчэй любіць чалавека, які ёсць далёка, ці там супрацоўніка на працы, мы чым папрацавалі і разышліся. Цяжэй любіць таго, хто ёсць побач і не ёсць далёка ідэальны чалавек. Чаму это ружовыя акуляры злетаюць з вачэй праз год, 2-3 сужанства? Я ж думаў, што это ідэал. Аказалася, што не. Не анёл. Вось, не анёл. І это не азначае, што любоў павінна знікнуць. Закаханасць, так, это пачуццё, як кожнае іншае, яно пройдзе, але любоў яна павінна ўзмацоўвацца. Вядома, гэта працэс. Гэта працэс, які разбурае нашы пэўныя схемы паводзінаў, але які трэба прайсці. А вось зараз яшчэ таксама такая ёсць статыстыка пра тое, што людзі, калі яны знаходзяцца доўгі час побач, нават сем'і, яны распадаюцца, таму што не могуць ужывацца адзін з другім. Напэўна, чулі пра такое. Вось у гэтым выпадку, я не ведаю, як вось ваш погляд на тое, што адбываецца? Гэта проста людзі, якія яны не падыходзяць адзін другому, і яны гэта не зразумелі, ці вось нешта яны не зразумелі, знаходзяцца... Тады былі магчымасці там недзе паасобку займацца сваімі справамі, а тут хоп. І вось сваркі прыводзяць да таго, што вось такая статыстыка зараз узнікае. Тут вядома, што цяжка так агулам лічыць і меркаваць да ўсіх, тлумачыць да ўсіх выпадкаў адно некае рашэнне знайсці. Напэўна, сітуацыя кожнага чалавека розная, і сямейныя абставіны розныя, але вось каранцін, у якіх многія знаходзяцца, ён ставіць пытанні перад людзьмі, што самае найважнейшае, дзе, можа, былі нейкія памылкі, на што трэба звярнуць увагу, ці часам чалавек не забыўся, як любіць, як ён любіў у сваім жыцці, на што звяртаў увагу сваю, можа, сапраўды на першае месца ставіў штосьці іншае. І каранцін гэта магчымасць такіх міні-рэкалекцый, задумацца,
прысвяціць час самому сабе, духоўнаму жыццю свайму, так як эксцэленцыя сказаў, задумацца пра адносіны з Богам таксама, адказаць на пытанне веры, ну і паглядзець на бліжніх, заўважыць яго, таму што сучасны свет, ён хаваецца за экранамі, за смартфонамі, вось камунікацыя хуткая, але яна не прыносіла нармальнай асалоды чалавеку, таму што тыя кнопачкі, клікі, яны не то што жывы кантакт. І вось людзі апынаюцца ў новай сітуацыі, калі трэба многія гадзіны правесці, здаецца, з блізкім чалавекам, але заўважаюць, быць можа, што гэты чалавек, аказваецца, не зусім і блізкі, нейкі далёкі, нейкі чужы, незразумелы, і з'яўляецца часам і агрэсія можа з'яўляцца. Адсюль, я думаю, выходзіць пазней вось гэтае жаданне разводаў і гэтак далей. Поэтому гэта выклік, каранцін, для кожнага чалавека, які знайшоўся ў такой самоце, у адасобленасці з іншым чалавекам, і трэба правільна яго адказаць. Не забывацца пра сапраўдную любоў. Сапраўдную любоў — это не ў словах, это ва ўчынках заключаецца. Памыты посуд, добрае слово сказанае, пахваліць кагосьці, бліжняга свайго, муж, жонку, жонка, мужа. З гэтага будуецца пастаянна наша жыццё. Прыгожа атрымалася. І яшчэ, каб дапоўніць, гэта вельмі шырокая тэма. Асобную перадачу можна было б на гэта сказаць, але менавіта гэтая сітуацыя паказвае, зноў жа, кім ёсць чалавек. Пераважна, чаму ўзнікаюць гэтыя праблемы у сям'і, бо жылі, прабачце, і тут нават штосьці здарылася. Найчасцей больш звяртаем увагу на нейкія рэчы матэрыяльныя, знешнія. Застаючыся разам даўжэйшы час, хочаш не хочаш, мы сутыкаемся з унутраным духоўным светам чалавека. І вось калі мы раней на гэта не звярталі ўвагу, бо ён дзесьці быў далёкі, неважны, то тут раптам мы пачынаем становімся перад чымсьці для нас невядомым. І таму кажам, дарэчы, практыка каталіцкага касцёла, што ўзяць шлюб у касцеле, не проста прыйшлі, грошы заплацілі і маеце, трэба прайсці час падрыхтоўкі. Хоць ён таксама ўжо непасрэдна перад шлюбам шмат ужо не дасць, бо у гэтым перыядзе, калі ўжо трывае моцная закаханасць людзей, цяжка штосьці, да розуму цяжка. Ужо рэстарацыя замоўлена, прадукты закуплены. Вось, і таму вельмі важна, каб усё ж такі чалавек вучыўся і разумеў, чым ёсць сужанства, саюз, што гэта саюз асобаў перадусім. Пазнаваць чалавека. Это настолькі вялікае багацце, духоўны свет, што мы не толькі пра Бога кажам, што вось Бога, дарэчы, і Христос прыйшоў у гэты свет, чаму яго распялі, яго не пазналі. Бог у людскім абліччы яго проста не зразумелі, не пазналі. І калі мы Бога маем пазнаваць усю вечнасць, то, думаю, не менш нам будзе праца, каб пазнаць чалавека, кім ён ёсць. Таму, калі звяртаем на гэту ўвагу, калі ведаем механізмы, якія дзейнічаюць у духоўнай сферы чалавека, тады прасцей, гэта менавіта праблемы, якія ўзнікаюць, лягчэй іх пераадолець. Не толькі псіхалогія, таксама менавіта духоўныя рэчы. І тут важным момантам ёсць малітва. Для веруючых людзей можна сказаць, што адным са сродкаў пераадолення нейкіх крытычных момантаў, канфліктаў, ёсць супольная малітва. Толькі вопытным шляхам можна гэта праверыць. Разам стаць памаліцца. Ласка, Дух Божы, ён дапамагае у гэтым моманце знайсці нейкае выйсце. Калі гэтага няма, на жаль, тады дзейнічаюць іншыя сілы. Вось. І тады ўжо для тых, хто сумняецца, ці ў каго згубіўся некуды давер, распавядзіце нам, калі ласка, свой доказ існавання Бога на прыкладзе гадзінніка. Это, я думаю, што ўжо хіт. Вельмі добра, ведаеце, калісьці ў свой час для мяне таксама гэта было важнае пытанне, бо сапраўды вера ў нас пераважна лічыцца такой рэччу, ёсць навука, ёсць вера. Ёсць навука, калі мы можам штосьці убачыць, заўважыць, узважыць, ёсць вера. Бога ніхто ніколі не бачыў. І хоць з аднаго боку кажуць, нельга даказаць, што Бог існуе, адначасова нельга даказаць, што яго не існуе. І вось такі
агностыкі, да? Вот мы пераважныя агностыкі, што ну не ведаем, як яно ёсць там. І здесь там спрацоўвае рэлігійнасць, і нейкім чынам так вось нашу веру будуем. Так вось той прынцып, які ну можа не ўпрост нам даказвае, што існуе Бог, да? Але лагічным чынам падыводзіць да гэтай думкі, значит, логіка. Да? Той прынцыпе, на якой паводле якіх працуе таксама навука. Астрономія, напрыклад, да? Колькі планет было адкрытых яшчэ тады, калі іх не бачылі, вылічылі. Да? Ось на падставе нейкіх формул, да? Сказаць, што там у гэтай кропцы павінны быць планета, хоць ніхто ніколі не бачыў. Ось з развіццём тэхнікі, калі з'яўляюцца больш дасканалыя, скажем так, прылады, да? Можам тады ўжо і сапраўды адкрываем, што яна там ёсць. Так вось, паводле гэтага прынцыпу, чаму з гадзіннікам? Да? Вельмі прыгожа, мне калісьці самому гэты прыклад спадабаўся, бо гэта у мініяцюры вобраз нашага сусвету. Вось. І ўсё тое, што складаецца сусвет, это складаецца і гадзіннік. Да? Ёсць частачкі, з якіх ён складаецца. Ёсць, скажем так, быў момант, калі ён узнік гэты гадзіннік, да? І, скажем так, быў працэс, калі ён паўставаў. Вось. Але зразумелая, вельмі простая рэч, што для таго, каб з гэтых частачак, да, узнік гадзіннік, да, ну, павінен быць хтосьці, хто яго складзе. Ось, калі проста надаць рух, разабраўшы, дакінуўшы нават у гэты кубак, да, і пачаць трэсці, ну, сколькі часу трэба, каб ён назад склаўся ў гадзіннік. Логіка. Без прыкладзенага розуму сколькі часу будзем трэсці? Не ведаю. У мяне не атрымалася яшчэ. А я баюся, што яшчэ горы будзе выглядаць. Вось, і таму элементарна, што тут трэба нейкага спецыяліста, да, прыкласці розум. Вось тое ж самае лагічна і аднесці да сусвету, у якім з вамі жывем. Да? Калі на пачатку быў проста выбух, то быў час, вялікі час, да? Ну, але калі проста быў час і проста быў рух, далей мы сёння мелі б толькі нейкі пыл скажем, у прасторы. І цяжкасць адсюль вынікае толькі адна, што чалавеку вельмі нелёгка, вельмі цяжка прызнаць, што існуе хтосьці мудрэйшы за яго. Ну, вось таму Христос, які прыйшоў у гэты свет, ён вучыў нас перадусім смірення, пакоры. Ось той пакоры, якую мы страцілі праз грэх першародны, да, у райскім садзе, дзе вораг чалавека, ну, схіліў нас, спакусіў, каб мы Бога не слухаліся, каб самі сталі на яго на месца. Ну і, на жаль, сёння ёсць тая сітуацыя, калі мы, не зважаючы на закон, на Божы закон, самі становімся на месца. Нічога новага не адбываецца. З Бібліі ўжо сколькі гадоў, 2000 новых запавета, а столькі стагоддзяў было, прайшло, калі пісаўся, паўставаў стары запавет. Ось тое, што чытаем, натура чалавека застаецца той самай. Ось. І прынцыпы, па якіх мы жывем, да, так самае спакушэнне, да, якое было здзейснена, застаецца прыкладна тым самым. Сёння чалавек проста стаў на месца Бога. Мы ўжо нічога не баімся, мы лічылі, што мы ўсё можам у гэтым свеце. Ну і сённяшняя сітуацыя показала, што амаль нічога. Не зусім усё можам у гэтым свеце. Ну вось ужо закранулі мы тэму граху. Пра гэта сёння хацелі больш так паглыбіцца ў гэту тэму. Першародны грэх гэта пра што казалі? Вось менавіта той момант, да, калі чалавек не паслухаў. Ну, вобразна, мы тое, што ведаем пра гэтую сітуацыю, ведаем у вобразах, якія перадае нам Святое Пісанне. Ну, мякка кажучы, гэта байка. Да, але ў якой заключаны вельмі істотныя рэчы, да, і чалавек апісваў гэта так, як атрымліваў на тое натхненне, ось, але нам праз гэта былі перададзеныя вельмі істотныя рэчы. Ну, ось. Ну і у першую чаргу тое, што ну, гэты свет, як мы ўжо з вамі сказалі, апіраючыся на логіку, ну, ён быў створаны. Хочам ці не, свет выйшаў з рукі усімагутнага Бога. Ну, ось. У гэтым таксама і чалавек. Ну, і ось я таксама свой час калісьці найшоў на тую думку, да, чаму гэта адбылося, дзеля чаго мы былі створаныя. Ну і другі момант, вось тое, што кажа нам Біблія, дзе апісвае стварэнне гэтага свету, аж гэта стварэнне былі закладзены пэўныя прынцыпы. Так, і гэтыя прынцыпы існуюць для знешняга свету, свету матэрыяльнага. Таксама гэтыя прынцыпы існуюць для свету духоўнага чалавека. Тое, што называем законам маральным.
або духовним законам. Ось, ну, у біблійному варіанті це виглядає як заповіді. 10 заповідей. Ну і ще одна аналогія, яка мені так само вельми колись сподобалася. Ось, в чому є заповіді? Це так, як інструкція до кожної прилади, яку ми знаходимо у витворця, да? Коли робить ніяку приладу, придає, дає завжди інструкцію. Не, але мы же ніколи не читаем інструкції. По-перше, Ось самі, ось коли не менавіта. отримується. І ось менавіта До тут інструкції. та біда і для нас, що ми її одразу кидаємо десь у вогонь. А там вельми важні речі, да? Уважливо треба її прочитати, як те, що ми купили, да? За столочок це речі. Ось те ж саме відбувається з нами, коли ми не зважаємо на ці заповіді, да? Що не сміємося з цієї заповіді, да? Що це, скажімо, цим розшастя вже пережиток давнини, да? Ну, то ось з нами відбувається так, як і з часом з цією приладою. Ходять нейкія чуткі і даследаванні, што заповедзі зусім па-іншаму нават гучаць, што нам просто далі тое, што ну, вось, вельмі такое выгаднае, скажем, для стрымлівання грамадства і для парадку. Ну, это як есть такий анекдот на эту тему, что колись Бог хотів дати людям заповіді, ось, ну і звернувши до Моїсея, да, Моїсей каже, хочу одну тільки заповідь дати, да, дай заповідь любові. Да, і Моїсей питається, пане Боже, а скільки я тобі повинен заплатити за цю заповідь? Каже, нічого. Нічого? Кажу, то дай мені 10 заповідей. Ну і справді, але це той, ну, заповіді, звісно, ми їх маємо в тому вигляді, яким передає нам їх Святе Писання. Але, знову ж, коли поглядіти на цікаву реч, що це принципи, та, моралі, які ми називаємо, і вони огульні для всіх людей. Ось, наприклад, чи добре забити чоловіка, чи дренно? Нема чоловіка у світі, який скаже, що це дренно. Что, пробачте, что это добро, да? Что украсти какую-нибудь речь кому-нибудь, это добро чи дренно. Напевно, ще скажуть, що це дренно, да? Що стратить жонців – це дренно. І дивна реч, що усі люди во всьому світі відкажуться однаково. Ну, коли це, скажімо, логічний і розумний чоловік, да? Ось. І з тим, що ми не ведаємо всіх цих заповідей, да? Кілька їх є. І ось заховуємо ці заповіді, ні, у нас контролює цей момент, да? Цей процес, така реч, якость, скажімо так, виключно чоловіча, якою з'являється наше сумління. Коли ми порушаємо заповідь, навіть її не ведаючи. Ведаємо, що щось дренне зробили, не ведаємо що, але щось нам підказує, що щось тут не так. Ось це сумніння. Тому, і це якраз дотичиться заповіді. Коли ми порушаємо заповідь, сумніння нам завжди буде ось. Ну, вось парушэнне запаведзі гэта і з'яўляецца грахом. Ось не ведаю, можа нам Віктор зараз адкажа, што такое грэх, ну так увогуле абагульненае нейкае паняцце, што можна лічыць за грэх. Мы ведаем, што там ёсць і 7 смяротных, і за некаторыя грахі можна атрымаць Божую помсту. Там таксама з грахамі, Ваня, да, складана, там свая класіфікацыя. Ну, калі мы сёння ў кантэксце воскресення Єсуса Христа разважаем пра такія складаныя тэмы, маральныя, пра грэх, пра Божую ласку, то хацеў бы таксама прыгадаць, што Езус сам уваскрос і гэтым абяцае нам вечнае жыццё, але ён падчас сваёй зямной місіі уваскрашаў іншых людзей. І вот ёсць у Евангеліі апісанне гэтых уваскрашэнняў. І вельмі цікава тлумачыць гэта ўваскрашэнне святы Аўгусцін. Ось ёсць апісанне ўваскрашэння дачкі Яіра, кіраўніка сінагогі. Это маладзенькая дзяўчынка, которая памерла. Вот, і Єсуса Христа папрасілі, каб ён аздаравіў яе. Вот ён прыходзіць у гэты дом бацькоўскі, дзяўчынка ўжо ляжыць, яна памерлая. Ён бярэ яе за руку, гаворыць: «Таліта кум, дзяўчынка, кажу табе, устань». І гэта ўваскрашэнне святы Аўгусцін тлумачыць такім чынам, што яно сімвалізуе стан чалавека, які яшчэ толькі унутры сябе змагаецца з грахом. Да? Вот этот грах яшчэ нікому не заўважаны. Ён у думках, ён там віруюць там это розныя ідэі ў чалавека, духовны свет аслаблены грахом чалавека. Вось. Гэта дзяўчынка, которая знаходзіцца ў бацькоўскім доме. Горад яе не бачыць, людзі яшчэ не ведаюць. Вот. Яна сімвалізуе стан чалавека, который у сабе перажывае адыход ад Пана Бога. Ёсць другое апісанне ўваскрашэння чалавека, калі Езус уваскрашае юнака з горада Наін. Гэты момант, калі ён ужо спатыкае Езус жалобную працэсію.
юнака, маладого хлопца выносяць з горада. Плача маці, плачуць людзі. І святы Аўгусцін тлумачыць гэта такім чынам, што ў гэтым апісанні ўваскрэшэння маладога чалавека гаворка ў пераносным сэнсе таксама ідзе пра тое, што Бог не хоча мірыцца з грахом чалавека, калі грэх вядомы ўжо, калі ён вядомы публічнасці, калі ён ужо скандалам з'яўляецца, згаршэннем, калі ён кепскі прыклад іншым дае. Ось бачыце ту жалобную працэсію, людзі заўважаюць, гэта стан чалавека, у которого духовны стан уплывае на асяроддзе. І трэцяе апісанне ў воскрешэнні памерлага чалавека – это воскрешэнне Лазара, сябра Езуса Хрыста. А што мы ведаем пра Лазара? А Лазар ужо 4 дні ляжаў у магіле. Ось дзяўчынка на бацькоўскім доме знаходзіцца, гэты юнак яго выносяць з муроў горада, а Лазар 4 дні, і ўжо кажуць там у апісанні, ўжо смярдзіць. Гэта вось святы Аўгусцін тлумачыць, гэта іншая стадыя падзення чалавека, калі ўжо вельмі сур'ёзная справа. Што ён мае тут на увазе? Так, калі чалавек свой грэх робіць нормай, калі свой грэх ён паўтарае, і это ўваходзіць у прывычку, і калі зло называе добрым нечым, разумееце, падмена паняццяў ідзе. То есть сёння мы чуем такое меркаванне, а ўсе так жывуць, і я так буду. А касцёл па-старому вучыць, а мы па-сучаснаму будзем жыць. Вось это стан Лазара, который тое, што кепскае, называе добрым, адварочвае парадак рэчаў, і гэта вельмі небяспечна. Вось так тлумачыць святы Аўгусцін справу з адыходам чалавека ад Бога, ад ягоных запаведзяў. Ну а нам трэба глядзець, што Езус не мірыцца са смерцю чалавека і не хоча мірыцца з грахом. І ён запрашае нас, каб мы паўсталі. Не толькі чакалі ў воскрэсення з мёртвых напрыканцы часоў, але ўжо цяпер паўставалі з нашых духовных магілаў. Цікавае тлумачэнне. Дакладна. Ну і каб разабрацца з гэтым грахом, што які ідзе, вельмі простая рэч. Вось менавіта ў Хрысце мы некаторыя рэчы, так як было тыя, што ўжо ў старым запавеце было прадпісана габрэям, ось там сапраўды было складана, это падпісанне, якім чынам можна было перапрашаць Бога, узнагароджваць за гэты грэх, розныя ахвяры, якія складаліся. Христос, геніальная рэч у хрысціянстве, што Сын Божы навучыў нас Бога называць нашым айцом. Для яго мы ўсе дзеці, вось менавіта праз прыняцце сакраменту хросту, праз адраджэнне, абмыццё ў купелі, якая нас змывае, дарэчы, правобразам сакраменту хросту ёсць выйсце габрэяў з егіпецкай зямлі. Ось так як войска егіпцянаў, якое загінула ў водах Чырвонага мора, гэта вобраз таго, што Бог губіць грэх чалавека праз сакрамент хросту. Застаецца слабасць наша. Так вось, вяртаючыся да граху, гэта, найпрасцей сказаўшы, непаслухмянасць. І нам ось грэх пераважна дзелім на грэх цяжкі, смяротны, і грэх штодзённы. Смяротны грэх тады, калі мы свядома і добравольна, ведаючы, што я раблю зло, што я хачу гэтага зла, мне абыякава на ўсе гэтыя нормы, прадпісанні, я ось пастанавіў, так як ксёндз Віктар кажа, што мы самі змяняем гэтыя паняцці. Для нас зло становіцца добром, і гэта ўжо рэч і матэрыя. У якой галіне гэта адбываецца. Гэта мы называем цяжкім грахом альбо смяротным. Паміраючы ў такім стане, нам ужо цяжэй адносіны з Богам наладзіць, цяжэй перапрасіць, бо пасля смерці, схіленай смерці мы ўжо не можам для сябе нічога зрабіць. Таму гэта вялікая небяспека памерці у адрыванні ад Бога, без пакаяння ў сэрцы. Пакуль мы жывем, маем гэтую магчымасць. І грэх, які ёсць наступствам нашай слабасці. Аб чым цудоўна кажа апостол Павел у адным з сваіх пасланняў, што бедны я чалавек, хто мяне вызваліць з майго цела, сапсаванага. Я бачу добро, хачу гэтага добра і ўсё роўна раблю зло. Таямніца нашай грахоўнасці, што насуперак таго, што я разумею, што так разумеем, ведаем, але ўсё роўна робім. Слабасць чалавечая, Вось банальны наш прыклад заезджаны нашай агульнай бяды алкагалізм. То есть алкаголь гэта хвароба. Нават уже не называем грахом, называем это хваробай, бо чалавек ён разумее, што гэта яму ўжо шкодзіць. Чаму грэх ёсць грахом? Чаму грэх з'яўляецца злом? Ён нішчыць жыццё чалавека.
згадуючи інструкцію. Да? Порушили інструкцію. Да? Ми псуємо або собі життя, або життя іншому чоловіку. І тому це зло, і тому Бог не може змиритися со злом, хоч одночасово він ніколи не відкидає чоловіка. Це те, чого нас віра так само учить. Ми не повинні згаджатися со злом, да, з грехом, з дренними поводинами, але ми не можемо відкинути чоловіка. Цю межу завжди треба мати на увазі, тому нельзя казати, що ти дурень, ідіот і так далі. Да? Ти дренно зробив, дурно зробив, але ти залишаєшся Божим чоловіком. І ось мені це так підходить до нас. Ось. Ну, а ми зараз насуперек злу зробимо одну маленечку добрую справу, я сподіваюся. У нас є така можливість передавати привітання бабулям і дядулям, які зараз, ну, в ці складні часи, вимушені знаходитися вдома і не мають можливості зустрітися зі своїми внуками і внучками. Тому, коли ласка, глядите наш такий челендж «Привет, бабуля, дед, привет». Всем привет, друзья! Меня зовут Саша Каринман, и это снова наша рубрика «Привет, бабуля, дед, привет». Рубрика, в которой мы на расстоянии можем подарить свою заботу, свое тепло, свою любовь, свой позитив своим бабушкам и дедушкам. Почему на расстоянии? Да потому что сейчас, друзья, находиться рядом, ну правда, небезопасно. Поэтому давайте запишем им видео-привет. Возьмем телефон, откроем Инстаграм, нажмем функцию Stories, запишем видео-привет, отметим там аккаунт Беларусь4 Витебск и будем смотреть себя и показывать им в нашей рубрике «Привет, бабуля, дед, привет». Ну а пока приветы на сегодня. Полетели. Передай привет бабушке Лене и деду Ленке, бабушке Ване и деду Олегу привет. И поздравляю бабушку Олю с днем рождения, желаю всего лучшего, счастья и здоровья. Дорогие бабушки и дедушки, оставайтесь дома ради вашей безопасности и нашего спокойствия. И самое главное, будьте здоровы. Передаю привет своим бабушкам и дедушкам и хочу попросить вас, чтобы вы оставались дома в такое опасное время. Привет, бабушка Галя и дедушка Анвер. Не ходите по магазинам и оставайтесь дома. После карантина приезжайте к нам в гости. Пока. Бабушка Света, как у вас там дела? Мы по вас очень скучаем. Мы хотим, чтобы вы приехали сюда. Пожалуйста, приезжайте. Бабулечка, бабулечка моя, ты красотулечка, ты самая любимая и милая моя. Бабулечка, бабулечка моя, ты красотулечка. Я всем скажу, что бабушки нет лучше, чем моя любимая бабушка. Мы желаем, чтоб ты была здоровой, не чихай и не боись. Любим тебя и по тебе скучаем. Не ходи лишний раз на улицу, скоро увидимся. Друзья, это были все приветы на сегодня, и все те, кто еще собираются отправить нам свое видео, помните, что нужно обязательно открыть свой профиль в Инстаграм. Закрытые профили не прилетают к нам в рубрику, поэтому откройте профиль, запишите видео «Привет» в сторис, отметьте аккаунт Беларусь4 Витебск и все, смотрите себя в нашей программе. На сегодня все, и помните, что с Белтелеком вы рядом в любую минуту. Пока! Сказать, что любишь, очень просто. Кусочек солнца мне. Калі ласка, дасылайце свае відэапрывітанні бабулям і дзядулям, гэта дакладна будзе прыемна. А мы вяртаемся да нашай сур'ёзнай тэмы грахоў і ўжо так, ну, пра грэх увогуле распавялі крыху, і зараз нам Віктар распавядзе пра наступствы грахоў. Ну, калі мы разважаем пра наступствы, то тут вельмі добра нам тлумачыць апісанне першага грэхападзення, што адбылося з першымі людзьмі. Адам з Евай з'елі забаронены плод з дрэва пазнання добра і зла.
Что такое ежа? Это то, что мы споживаем, и становится часткой нас самих. И вот Библия показывает, что з'евший это забороненный плод з дрэва пазнання добра і зла, чалавек прыняў у сваю істоту зло, тое, чаго ён раней не ведаў, тое, што не было ягоным і боскім. Бог там не запланаваў гэтага зла. І вось адгэтуль пачынаецца вялікая трагедыя. Што адбываецца з Адамам? Адам уцякае. Ён хаваецца ў гушчары. Ён хаваецца ад Бога. І Бог яму кажа: дзе ты, Адам? А Адам гаворыць: я спалохаўся, таму што я пазнаў, што я голы. Паглядзім, што вось калі прыходзіць момант граху, чалавек адчувае, што Бог для яго хтосьці чужы. Хтосьці, хто лішні, хтосьці, хто яму не патрэбны, ад каго хочацца ўцячы. Вот. А хто такі Бог? Святое Пісанне нам тлумачыць, што Бог – гэта жыццё само ў сабе, само існаванне. І вось гэтыя ўцёкі адбываюцца, Адам хаваецца, ён хаваецца ад жыцця. Самым галоўным наступствам граху з'яўляецца тое, што гэта ёсць духоўная смерць і пагроза вечнай смерці. Вот. Адам нам пра гэта паказвае, сітуацыя з Адамам. Аднак не ўсё так трагічна, таму што мы ведаем, што прыйшоў боскі адкупіцель, который навучыў нас цудоўнай малітве, якая называецца «Ойча наш». І пастаянна, калі мы молімся гэтай малітвай, мы хочам гэтага вяртання сыноўства Божага. Мы хочам адчуць сябе дзецьмі Божымі. Мы хочам вярнуцца, каб спыніліся гэтыя ўцёкі, каб разваліўся гэты мур варожасці. Вось малітва «Ойча наш», яна нам падказвае, што мы дзеці Божыя, што ў нас ёсць надзея на вечнае жыццё, але трэба прамовіць эту малітву. Трэба вярнуцца, трэба паўстаць, трэба ўрэшце рэшт пачаць размаўляць з Богам, а не там хаваўшыся дзесьці ў глыбіні свайго эгаізму, у глыбіні свайго адчаю, там ці нянавісці, злосці, замыкацца на самым сабе. Каб мець дачыненне да вечнага жыцця, неабходны кантакт з Богам. Вот. І кожнае сэрца чалавека, як зноў жа святы Агусцін гаворыць, оно неспакойнае у чалавека, таму што шукае шляху гэтага. А толькі ці мы шчыра паступім, ці мы адкажам на гэты голас унутры сабе, залежыць толькі ад нас. Ну вось, глядзіце, ёсць такое паняцце, уже шмат, амаль кожную нашу сустрэчу мы кажам пра Божую ласку, пра Божую міласэрнасць. І глядзіце, атрымліваецца вельмі цікава. Кагосьці, хто хоча саграшыць, так? Але ён баіцца, ёсць такое паняцце страх Божы, так? Ён баіцца. А хтосьці можа грашыць і спадзявацца на тую самую Божую ласку, ці Божую міласэрнасць. Вось як з гэтым быць? Ну, перадусім, чым ёсць страх Божий, да, один здоров духа. Вось, давайте разберемся, что страх Божий, что... Зразумець, да, у чым тут ёсць рэч. Видите, зноў ж, увесь час нам лягчэй гэтыя рэчы над імі разважаць, да, калі берем пад увагу нашы адносіны з Богом, да, якога мы называем айцом, да, ось тое, аб чым узгадвае нам эта малітва «Ойче наш», да. Бог ёсць нашым айцом. Видите, у дачыненні да нашых бацькоў, асабліва калі яны ўжо састарэлыя, ці дарослы чалавек баіцца сваіх бацькоў, напэўна, паважае, і калі кажам пра страх, то баімся пакрыўдзіць гэтых людзей. Калі такое здараецца, то не таму, што бацька мяне можа пакараць, да? Я перажываю за гэтую сітуацыю, але таму, што я пакрыўдзіў чалавека, які мяне любіць. Вось гэта ёсць страх Божы, пакрыўдзіць кагосьці, хто мяне любіць. Побач з тым, што Бог ёсць самім жыццём, ён ёсць любоўю. Біблія пра гэта яшчэ скажа. Бог ёсць любоў. Вось. І таму Езус нас вучыць таго, каб мы з вялікай павагай да гэтага ставіліся. Ну і вядома, наша слабасць, яна, слабасць, альбо нават часам дрэнная воля, да, змушае нас зрабіць нейкі ўчынак. Вось. І перасцерагае перад тым, чым мацнейшая эта любоў да Бога. Да, тым я буду больш пэўны, буду мець больш аргументаў, матывацыі, каб гэтага ўчынка не рабіць. Калі ж кажам пра тое, што хтосьці, ну вось пан Бог мне прабачыць, да, і так, то зраблю гэты ўчынак. Ёсць гэты момант з тым, што гэта ўжо сведчыць пра тое, што, няма любові да Бога. Няма гэтага Божага страху. Дарэчы, гэта нават ёсць такі ранг грахоў, як грэх супраць Духа Святога. Грашыць, наўмысна спадзяючыся на Божую ласку. Вось ад гэтага ўжо і кажуць, Бог няхай сцеражэ.
Гэтак рабіць нельга. Ось. І сапраўды Бог прабачае нам кожны грэх. Нема такога граху, якого Бог не мог прабачыць чалавека. Усё залежыць толькі ад нас, бо грэх супраць Духа Святога – гэта грэх, які нас замыкае цалкам на Бога. То есть, Бог там милосердный. Не кажа аб тым, што я спадзяюся на ягоную милосерднасць. Мне просто на яго ўсё роўна. І як там будзе, я просто про гэта уже не дбаю. Гэта уже невялікая небяспека, перадусім для маёй душы. Бо Бог нікога не карае, яшчэ раз паўтару, ён не жадае нічыёй згубы, дарэчы, як Святое Пісанне кажа, Бог не хоча нічыёй смерці, але навяртання, пакаяння. І, так, у гэтым жыцці найчасцей чалавек прыходзіць да гэтага пакаяння, перажываючы пэўныя цяжкасці. Хвароба, вязніца, нейкая праблема, трагедыя. Бог, не жадаючы нам гэта, просто гэта дапускае. Зноў жа, калі кажам пра нашыя беды, калі мы ёсць у нас у натуры, мы найчасцей гэта адносім да Бога. Вы зноў жа самі не захоўваем гэтай інструкцыі, а калі штосьці здараецца, тады абвінавачваем Бога, які гэта дапусціў. А як кажуць, напрыклад, што чалавеку хвароба пасылаецца зноў-такі за яго грахі? І ось тое, што тут ужо узгадалі, Чэнсілер казаў, сапраўды найважнейшае і найбольш трагічнае для нас справы, наступствам граху ёсць адыход ад Бога, разу адносінаў з ім. Але яшчэ 3 моманты, якія з'яўляюцца наступствамі. Гэта разлад паміж людзьмі. То, што сёння адбываецца ў сем'ях, не могуць быць разам не толькі ў гэтай сітуацыі. На жаль, разводы у нас частая такая сітуацыя. Наступства сапсаванасці нашай натуры, нездольнасці нашай прыняць другога чалавека такім, які ён ёсць, прымірыцца. Это вельмі цяжка, это нашы амбіцыі, это наша ганарыстасць, гэта першы сярод галоўных грахоў. Это наша ганарыстасць, якая вельмі часта перашкаджае нам жыць у згодзе. І яшчэ адным наступствам ёсць я чую якраз это братазабойства. Усе эти войны, якія вядуцца ў свеце, якраз это адно з наступстваў этого граху. І чарговым наступствам ёсць тое, што мы псуем тое асяроддзе, у якім з вами жывем. Это экалагічнае пытанне, якое што больш востра становіцца, это таксама вынікае з сапсаванасці з нас, нашай натуры, што мы не ўмеем так карыстацца з гэтага вялікага дару, нашай прыгожай зямлі, нашай прыроды, каб удасканаліваць яе, як нам кажа Святое Пісанне, карыстацца з гэтага, але не шкодзіць, не псаваць, і пераказваць яе з пакалення ў пакаленне, каб з гэтага маглі карыстацца таксама іншыя наступныя пакаленні. Гэта вельмі цікава, але вось пасля такіх размоў мяне заўсёды пытанне, а навошта трэба было создаваць чалавека такім? Вось рабіць яго такім. Мэта стварэння, навошта так замарочвацца было? Вось так складана, каб потым шукаць вырашэнне, гэты пошук. І гэта якраз той момант, з якога я пераважна распачынаю, і які ляжыць у фундаменце. Гэта чаму Бог стварыў чалавека, інакш кажу, што гэта пытанне аб сэнсе нашага жыцця. Чому існує чоловік? Добре, вельмі трапне питання. Навошта Богу треба було стварати чоловіка? Мало того, як каже нам Святое Писання, він створив нас на свій образ і подобенство. Тобто ми подобні на Бога чим? Розумом, як ми висвітлили, що є Бога, всемогутний. Я просто глядів, що там, я навіть зрозумів, розум і воля. Ось, і вольна воля. Так ось, адзіны матыў, адзіная матывацыя, якая кіравала Богом, гэта прывесці ў свой стан, у якім ён сам прыбывае, а гэта стан дасканалага шчасця, яшчэ каго-небудзь. Для Бога, для яго ніякіх патрэбаў. Кажуць, яму было сумна ў небе, то стварыў сваіх падобных людзей. Напэўна, не сумна, бо ў хрысціянстве, зноў жа, нам была адкрытая таямніца. Тут нават не буду спрабаваць растлумачыць, я гэтага не разумею. Прымаю на веру, што Бог ён адзін, а і ў 3 асобах. Таямніца, вялікая таямніца. Прымаем на веру, бо так нам аб'явіў Христос. Чаму гэта аб'явіў? Бо каб людзі хоць неяк маглі зразумець, што Бог вялікі, усемагутны, але ходзіць па зямлі і кажа, што я сын Божы. За што распялі Христа? За то, што сябе, будучы чалавекам, зрабіў сябе роўным Богу. Вось. Чаму ён растлумачыў, што ёсць Айцец, які прыслаў свайго сына ў гэты свет, а я, калі вярнуся да Айца, то спашлю вам Святого Духа. Вось. Так ось, вяртаючись до питання, навошта Бог просто-напросто не быў і не з'яўляецца эгоістам. І таму, каб хтосьці яшчэ мог перажыць гэты стан шчасця, ён даў свайму стварэнню розум і вольную волю.
Бо жывёла, ось я заўсёды тут як бы падкрэсліваю гэты момант, ці можа быць жывёла шчаслівай? Кот, напрыклад. Не, ну я бачу зараз шмат відосікаў у інстаграме, так, можа. Напэўна, можа быць задаволеная. А. Але ці усведамляе сабе гэты стан? Ну гэта Вось невядома. Вядома, бо не мае розуму, каб усведамляў, то хоць раз, хоць адзін кот, Але жывёлка. мозг ёсць? Кажуць, хай конь, думаю, голова большая. Напэўна. Але здольнасці да абстрактнага мышлення ў жывёлы няма. Вось, гэта адзін момант, патрэбны розум, каб зразумець, да, чым ёсць гэты стан. І другі момант, вось, ну, тая вольная воля для таго, каб прыняць свабодна гэты стан. Бог не хоча мець рабоў, ён хоча мець вольных людзей. Вось коты падобныя. Яны таксама. Вось. І менавіта таму Бог стварыў нас для таго, каб мы мелі удзел у гэтым стане ягонага шчасця. Ось. Адзіная матывацыя. І я, як прыклад, заўсёды прыводжу, ну, з старых савецкіх часоў мне падабалася эта песня. Мы желаем счастья вам. И оно должно быть каким? Когда ты счастлив сам, Счастьем подзялись з другім. Вось менавіта той прынцып, паводле якога быў створаны чалавек. Дарэчы, гэты прынцып ён закладзены ў натуру чалавека, да? Я калісьці таксама такі прынцып выявіў, што наше асабістае шчасце, да? Калі я хачу яго дасягнуць, гэта толькі побочны эфект ад таго, што я паспрабую зрабіць шчаслівым іншага чалавека. На гэтым збудаваны бацькоўскі інстынкт. Для каго жывуць бацькі? Дзеля дзяцей. Дзеля дзяцей. І вось тут логікі як бы няма ў гэтым, правда? Бо пераважна мы шчасце шукаем дзеля сябе, да? Мне добра, да? Мне там выгодна і гэтак далей. Але бацькі жывуць інакш. Ён можа быць сам хворы, да? Яго можа там не хапаць грошай, але ён шчаслівы, бо ў яго дзіця чагосьці дасягнула ў гэтым жыцці. Яно жыве добра, да? Вось і бацькі шчаслівыя, рэальна шчаслівыя. Вось. І таму, калі мы шукаем шчасце для сябе, то мы ніколі яго не знойдзем. Яно заўсёды ўвесь час будзе нам вымыкацца з нашых рук. А калі і вось зноў ж прынцып служэння, да, чаму нас навучыў Jesús Христос, які дзейнічае будь то ў святарстве, будь то ў манаскім жыцці, таксама ў жыцці сямейным. Тады людзі шчаслівыя, калі яны жывуць адзін для аднаго, калі пачынаюць узнікаць праблемы, калі кожны пачынае жыць для сябе. І патрабаваць яшчэ, каб мяне тут абслугоўвалі, а не я для некага жыў. Калі людзі разумеюць гэты прынцып, усе гэтыя праблемы яны пачынаюць выглядаць інакш і паспяхова вырашацца. Вось. Ну, у нас засталося яшчэ адна-дзве хвіліны. Я думаю, самы час яшчэ раз звярнуцца да вернікаў і павіншаваць. Сёння яшчэ віншуем. Сёння, да, другі дзень свята, таксама як нядзеля, і таму з нагоды гэтага свята ў васкрасенні Езуса Хрыста хачу пажадаць усім перадусім гэтага ўнутранага духоўнага спакою, радасці, надзеі, бо Христос сапраўды ўваскрос. Ён ёсць з намі. Ён ёсць прысутны, дзе б мы не знаходзіліся, у якім бы мы сталі не жылі, не прабывалі. І таму няхай гэтая свядомасць дапамагае нам перажываць нашы цяперашнія цяжкасці, праблемы. Няхай Бог дае нам сілы, духоўныя сілы, каб перамагчы гэтыя выпрабаванні, дае нам узаемную павагу, любоў, няхай вучыць нас любові. Паспрабуймо аднавіць у сабе гэтае жаданне, прагненне, дапамагчы быць для другога чалавека, каб мы, урэшце рэшт, ужо тут на зямлі маглі адчуць, дасягнуць гэтага шчасця. Са святам, здароўя, Божага благаслаўлення і ўсяго самага найлепшага. Вось. Дзякуй вам вялікі за шчырую размову ўжо ў каторы раз. Поспехаў, ну і шчасця, і не забываемся на тое, як ужо ксёндз біскуп параіўся, калі вы самі шчаслівыя, падзяліцеся гэтым шчасцем з іншымі. Будьце шчаслівыя, напрыканцы наш пасхальны музычны нумар. Мыйце рукі і заставайцеся дома. Да заўтра пакуль.